Боль за 150 тысяч дзяцей атрымаюць сёлета падарункі да навагодніх святаў. 9 снежня распачынаецца дабрачына акцыя нашай дзеці. Яна існуе ўжо больш за 10 год і з кожным разам арганізатар імкнуцца разнастаіць яе праграму. Адным з самых відовічных святаў акцыі стане, канешне ж, губернатарская ёлка, яна пройдзе 28 снежня. Таксама ўжо традыцыйна ў праграме калядны кадыцкі бал. А 22-23 числа 100 лепшых навучанцоў воласці поедуць на галоўную ёлку краіны. Не засталася ў бакою наша тэлярадыёкампанія. За ідзе актыўная падрыхтоўка да дабрачынага тэлевізійнага марафона. сагрэем дзіцячыя сэрцы. Летась падчас такога мерапрыемства сабралі грошай падарункі для дзяцей інвалідаў начали подготовку ктелемемарафону, мы разговариваем с организацыями, мы ищем гостей для того чтобы их было большеед понятно чем больше гостей, тем больше подарков. Ну а самая главная цель конечно объединить людей для такого важного и такого нужного дела. Плануется, что телемлемарафон пройдзе 23 снежня днями быў зацвержены список организаций и прадпрыемству, якія прымуць у акции актыўный удел не даом марафон называется сагреем детцские сердца То есть возможными способамі которые для вас доступны главное не оставаться в стране акция наши дети працягнецца до праваслаўных калядаў прыняць удзел у ёю можа кожнай але на мельляшчанкову віталь вопсел навіна рэгіён.